Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка, раздзел 2-3. Ты думаешь, что родная земля козыр на весь свет. Дык возьми хоть хлеба за пазуху со стола. Нявада хістануўся до стола, адламаў хлеба і выйшаў з карчмы на гасцінец. Якія вялікія прасторы былі перад ім. Удзень усё было як бы сціснута то познім усходам сонца, то раннім лістападаўскім змярканнем, то нежывым бляскам халоднага сонца. Нявада ішоў абочынай гасцінца, адкуль увесь снег змялоў прыдарожныя лагчыны. Вецер дзьмуў яму ў твар. Цёмныя істужкі лясоў заўважалі яго вочы на даляглядах. Выйшаў ён з карчмы роўнай шпаркай хадою, але ўжо, можа, праз кіламетр хада яго спавольнілася, і ён пакінуў разглядаць далягляды. Вочы глядзелі на сцежку пад ногі, і зноў ён ужо ішоў так, як і ўсе дні, пакуль не дайшоў да карчмы. Кожны крок набліжаў яго да роднага кута. Але а ці не згубіўся гэты кут у гэтым, няхай сабе хоць і родным прасторы? Можа, яго стапталі чужынцы, якія так многа тут хадзілі? А можа, трэба будзе пачынаць жыць спачатку? А можа, малое волечкі жывое няма? А можа, ўжо тут няма нічога, за што так трымалася душа? Якое тады гора будзе чалавеку на ўсё жыццё? Зашарэла неба, і сонца ўзышло. Дарога паўзла вельмі марудна, але крок зменьваўся крокам. Прайшоў і скончыўся дзень, прайшла і яшчэ ноч у прыдарожнай хаце, і зноў ішоў дзень, і паўзла дарога. Другія гэта былі ці трэція суткі пасля карчмы. Надвор'е змякчэла, схмурнела, і вецер ужо дзьмуў няваду не ў твар, а ў плечы. Раптам вецер сціх. Смутак ужо даўно перарабіўся ў роўнае забыццё. Ніводнай успышкі вострага пачуцця ўжо не з'яўлялася на твары. Але ў адным месцы дарогі чалавек стаў і пачаў углядацца ў прастору. Ледзь пратаптаная сцежка вяла з дарогі ў бок. Чалавек узышоў на яе, і твар яго адразу ажывіўся. Сцежка прывяла яго да палявой дарогі, і ён пайшоў па ёй. Неўзабаве ён дайшоў да густога зарасніку шыпшыны і стаў перад ім. У моманты вялікіх душэўных зрухаў або напружанай змены падзей ці жыццёвых акалічнасцей людзі і старыя робяцца як дзеці. Гэты чалавек цяпер з дзіцячым выразам на твары убачыў, што адзінюткі лісток, скручаны ад холаду, аставаўся на шыпшынніку. Ён не страціў яшчэ жоўтага колеру. Чалавек сарваў лісток, прыклаў яго да губ, і твар яго адразу пасуравеў. І ўвесь ён цвёрда выпрастаўся. Цвёрдай і роўнай хадой ён пайшоў далей. Адчувалася першае змярканне, калі перад ім вырысаваліся абрысы першых сумліцкіх будынкаў. Хада яго зрабілася вельмі шпаркай, і пячаць вялікай напружанасці думак лягла на твар. Углядаючыся перад сабой, як быццам баючыся ўбачыць штосьці, ужо вядомае яму і да жудасці страшнае, ён сцішанай хадой падышоў да так вядомага яму ясеня на вуліцы. А крокаў за 10 ад ясеня родная хата. Цяпер яна ўжо струхлела яшчэ больш, як была. Не паспеў ён калісьці, ідучы на вайну, і брамы паднавіць. Дарэшты згніла ўжо. Добра, на хату ён гляне пасля.
Ён спачатку толькі заўважыць яе сілуэт і будзе глядзець на браму. А пасля, Божа, а можа і суджана яму такое шчасце, можа і волечка жыва, і здарова, і малая адразу кінецца да яго. З маўклівым тварам ён стаў як аслупянелы перад брамаю. Яна была не толькі не гнілая, але і не тая самая. На чэсаных слупах і згабляваных брускоў. І новая. Ну, можа, год як пастаўлена. Трывога кальнула яго. Тут пахадзіла чужая рука. А можа, гэта чыя літасць да малое волечкі і на дабро ўсё гэта? Сілуэт хаты мільгануўся збоку, але толькі цяпер ён глянуў на яе. Тая самая і сапраўды больш патрухлела. Але як ён дагэтуль не заўважыў? Сцірта дошчак, чэсанае бярвенне, усё складзена паўсцены. Тут нехта чужы гаспадарыць. Унь ляганка і каменьчыкі тыя, якімі ён вылажыў, як даўно ўжо, сцежку цераз двор, каб посуху хадзіць у дажджы. Але ўздоўж сцяны і тратуарчык саполкаў. Ён стаяў і не смеў, як бы рушыць далей. Ужо ён быў упэўнен, што волечкі няма жывое. Дзіця не перажыла ўсяго, што адбывалася тут гэтымі гадамі. Ён стаяў і чакаў цуду. А можа, яшчэ волечка малая і выйдзе і кінецца да яго. І цуд адбыўся. Ціха адчыніліся сенечныя дзверы, і волечка выйшла і стала на ганку, пільна ўглядаючыся на чалавека, адзетага на здзіўленне ўсяму свету. Гэта волечка, тая самая, як дзве кроплі вады, падобная да нябожчыцы маці. Тыя самыя рысы на твары, з якім калісьці яна сядзела ў яго на руках. Але чаму яна не бяжыць подскакам яму насустрач, а стаіць як анямелая і не адрывае ад яго вачэй? Яна высокая ростам, з пышнымі бландзіністымі валасамі, густа прычэсанымі пад хусцінку. І сукенка на ёй стракатая, лёгенькая, і яна мерзне ў ёй так стоячы. І пазнае, і не пазнае яго. Твар яе так пільна напружаны, і лоб моршчыцца. Карціны пражытага маленства стаюць перад ёю. Татачка, галубчык мой! Як гэта ён так адчуваў, што яна якраз скажа так, сталая, паважная і павольная ў рухах. Дужымі сваімі рукамі яна пацягнула яго да сябе. Я ўсё думала, ты жывы, родны мой, не стой так, хадзем, хадзем. Вялікая, як навальніца, шчасце хапіла яго, і востры боль разануў яму сэрца. Гэта ўжо не тая малая волечка, гэта моцны чалавек, апірышча яму самому, а ён ужо не будзе трымаць на руках свае волечкі, яна вырасла без яго. Хтосьці зле адабраў ад яго яе маленства. Ён задушыў у сабе боль і разам з ёю ўвайшоў у хату. «Бацька, бацька, прыйшоў!» крычала яна яшчэ з сянец камусьці ў хату. І Нявада ўбачыў, як яму насустрач нясмела і спешна падняўся той, аб кім ён і сам ужо здагадаўся, што ён ёсць, што ён існуе.
З гэтага моманту пачала ўціхамірвацца душа гэтага чалавека. Ён зноў пачаў цешыцца і з ясноты неба на захадзе сонца, і з таго, як вецер гнаў па двары саломіну. З мрокам таго дня ён пачаў абыходзіць увесь той родны кут, па якім гэтулькі бедаваў. І сумліцкія вуліцы, і ўсе куткі свае сялібы. Ужо ўночы ён згорачу успамін пайшоў глянуць у куфар. Там ляжаў матузок ад плаця, у якім ён ужо многа год таму пахаваў сваю нябожчыцу. У тым жа плаці яна у сваёй маладосці франціла. Ён адчуваў сябе так, быццам перахварэў цяжкую хваробу. Паставіў лямпу ў клеці на паліцу і падняў цяжкае куфарнае века. Адчыніў прыскрынак і зазірнуў у яго. Спачатку ён стаяў шырока расплюшчанымі вачыма, зусім забыўшыся, чаго ён увайшоў сюды. Пасля, як адважыўшыся на рашучы ўчынак, ён згарнуў разам пярсцёнкі, гадзіннікі, крыж і адхапіў назад руку, як ад агню. Не магло быць іншых думак. Гэта чыстае золата. Гэта цуд нейкі. А камені на крыжы і на пярсцёнках? Ён нічога не разумеў у іх, каб яшчэ аддаваць ім увагу. Ён нават і не заўважыў, што на золаце яшчэ ёсць штосьці. Асмеліўшыся, ён узяў першы гадзіннік і адчыніў у ім вечка. Пакручваючы ў руках гэтую рэч, ён раптам заўважыў на ёй сярэдзіны нейкі надпіс. Прыгнуўшыся, ён прачытаў выгравіраваныя літары «Граф Палівоцкі». Містычны жах агарнуў яго. Ён шпарка зачыніў куфар і яшчэ шпарчэй увайшоў у хату. Як бы з рашучым допытам ён падышоў да волечкі. «Дзе вы ўзялі гадзіннікі і пярсцёнкі графа Палівоцкага?» «Гэта мне даў палонны немец Густаў Шрэдер. Ён у нас у хаце хварэў, і я яго карміла і даглядала. А калі ён ачуняў, ён так быў рад, што абнімаў мяне і пацалаваў галаву і паклаў на стол тыя гадзіннікі. Мы з Кастусем не ведалі, што з імі рабіць. Так яны ляжаць нечэпаныя». Яму стала лягчэй на душы, і зусім свядома ён з гэтага моманту стараўся забыцца на гэты дзіўны выпадак. Цяжка было, але яму ўдалося гэта як мае быць. Перш за ўсё, тут у яго не было прывычкі калі-небудзь думаць аб золаце і чапляцца душой, за якое б там не было багацця. Пасля, ужо з тых жа самых дзён, ён паглыбіўся ў шчасце жыць тут, дзе жыў з малых і маладых год, і займацца тым, да чаго праз усе апошнія цяжкія гады імкнулася яго душа. Здавалася, што ён не заўважаў хады часу. Усё было і аддалялася ў вечнасць і ўжо здавалася сном. За кароткі час сышла з яго твару тая змучанасць, якую ён нёс сюды з свайго вандравання па чужой зямлі. І тыя чужацкія неданоскі, і нямецкія нагавіцы, і польская канфедэратка ўжо з'ядаліся моллю ў глухім застрэшшы. За кароткі час ён ажыў. Выслухоўваючы ад Кастуся і Волькі сумныя апавяданні аб тым, як яны жылі тут, ён успрымаў яго як прошласць, якая ўжо больш не існуе і існаваць не будзе. І думкамі сваімі не быў у мінулым. Ён жыў тым, што было і ішлося. Так незаўважна прыйшла пара, калі з Кастусём яны скончылі новы дом, а калісьці пасаджаны Кастусём клянок даваў улетку ўжо вялікі цень. І гэтак усё адно за адным ціха і роўна. І толькі раз ён як бы страсянуўся ад нечаканай думкі. Як бязлітасна імчыць час. І колькі ён ужо адкінуў назад усяго,
што было і цяжкім, і страшным. У тую хвіліну ён больш як калі ўглядаўся ў сваю волечку. Рослая, мажная, шчырая сяброўка Кастуся Лукашевіча, мала падобнага ўжо да таго выгнанскага хлопца, што хаваў тут свайго бацьку і вазіў хворага немца. Яна стаяла раз пасярод двара ў задуме. Прыйшла пара і ёй аддаць жыццю самае вялікае і важнае. Яна была цяжарная. Нявада пачаў наглядаць за ёю і ўсё чакаў. Хоць і даўно ўжо жылі ў новым доме, але ён меў прывычку часамі начаваць у старой хаце, пакуль яна яшчэ стаяла. У гэты час свайго жыцця, калі ён як ніколі раней не мучыўся вялікім клопатам і думкамі аб будучыні свае волечкі, ён любіў адзін у той хаце, в якой прайшло яго маленства, сустракаць дзень і праз акно бачыць, як папялеюць на небе зоры. У адну з такіх часін ён адчуў усёй сваёй істотай, што адбылася вялікая падзея. Быццам нейкая сіла адабрала ад яго спакой. Была восень, бадай што такая самая пара, калі ён тады даўно ішоў па роднай зямлі гасцінцам з чужацкага палону. Ціхая стаяла раніца, ледзь толькі развіднелася. Першая драбнюткая сняжынка ўпала яму на руку, калі ён падыходзіў да новага дома. І ў трывожным, і ў нецярплівым чаканні ён стаў на ганку і прыслухоўваўся да цішыні, што панавала навокал дома і ў ім. Настаў момант, дзеля якога, можа, ён так сумаваў калісьці па сваёй волечцы і аддаваў ёй сваю душу. Ён вельмі выразна пачуў з ганка, як у доме закрычала дзіця. Ён уздрыгануўся і стукаючы ботамі увайшоў у дом.